Ганс Хрысціян Андерсен. Брыдкае качаня. Хатка да таго спарахнела, што гатова была паваліцца, ды толькі не ведала, на які бок, таму і трымалася. Вецер так і падымаў качаня, прыходзілася упірацца ў зямлю хвастом. На шчасце, яно заўважыла, што дзверы хаткі саскочылі з адной завесы і вісяць так крыва, што можна лёгка прашмыгнуць праз гэтую шчыліну хатку. Так яно і зрабіла. У хатцы жыла бабка са сваім катом і курыцай. Ката яна звала сыночкам, ён умеў выгінаць спіну, мурлыкаць і нават пускаць іскры. Але для гэтага трэба было пагладзіць яго супраць поўсці. У курыцы былі маленькія каротенькія ножкі, таму яе так і празвалі каротканожкай. Яна старанна несла яйкі, і бабка любіла яе як дачку. Раніцою чужое качаня заўважылі. Кот пачаў мурлыкаць, а курыца кудахтаць. «Што там?» – спытала бабка. Яна паглядзела навакол і ўбачыла ў кутку качаня, але па слепаце сваёй палічыла яго за тлустую качку, якая адбілася ад дому. «Ой, вось дык знаходка!» – сказала бабка. «Цяпер у мяне будуць качыныя яйкі, калі толькі гэта не качар. Ай, ну ды паглядзім, праверым». І качаня пакінулі на выпрабаванне. Але прайшло тыдні 3, а яек усё не было. Сапраўдным гаспадаром у доме быў кот, а гаспадыняй курыца. І абодва заўсёды казалі: «Мы і ўвесь свет». Яны лічылі саміх сябе паловай усяго свету і прытым лепшай паловай. Праўда, качаняці здавалася, што наконт гэтага могуць быць і іншыя думкі, але курыца гэтага не дапускала. «Умееш ты несці яйкі, ко-ко-ко-ко?» – спыталася яна ў качаняці. «Не». «Дык і трымай язык на прывязі». А кот спытаў: «Умееш ты выгінаць спіну, выпускаць іскры і мурлыкаць?» «Не». «Ну, дык і не лезься сваімі думкамі, калі гавораць разумныя людзі». І качаня сядзела ў кутку, натапырыўшыся. Раптам яму ўспомнілася свежае паветра, успомнілася сонейка, і яму страшэнна захацелася паплаваць. Яно не вытрымала і сказала аб гэтым курыцы: «Да што ж такое з табой?» – спытала яна. «Гультальнічаеш, вось табе і лезе ў галаву усялякае глупства. Лепш нясі яйкі або мурлыкай, дурасці пройдзе». «А плаваць такая салода!» – сказала качаня. «Так прыемна нырнуць уніз галавою самую глыб». «Вось дык прыемнасць», – сказала курыца. «Ты зусім звар'яцела. Спытай ката, ён разумнейшы за ўсіх, каго я ведаю. Ты падабаецца яму плаваць і ныраць. Аб сабе я ўжо і не пакажу. Спытайся нарэшце ў нашай старой пані. Разумней за яе ўжо, напэўна, нікога няма на свеце. Яна табе ко-ко-ко скажа, ці любіць яна ныраць уніз галавою ў самую глыб». «Вы мяне не разумееце», – сказала качаня. «Калі ўжо мы не разумеем, дык хто ж тады зразумее цябе? Што ж, ты хочаш быць разумнейшым за ката і нашу пані, не кажучы ўжо пра мяне? Не дуры, а дзякуй за ўсё, што для цябе зрабілі. Цябе прытулілі, прыгрэлі, ты трапіла ў такую кампанію, дзе можаш сяму-таму навучыцца. Але ты пустая галава, і гаварыць з табою не варта, павер мне. Я хачу табе добра, таму і сваруся на цябе.
Так заўсёды пазнаюцца сапраўдныя прыяцелі. Старайся ж несці яйкі або навучыся мурлыкаць і пускаць іскры. Я думаю, мне лепш пайсці адсюль, куды вочы глядзяць, сказала качаня. Ну, ідзі сабе, адказала курыца. І качаня пайшло. Яно плавала і нырала ўніз галавой, але ўсе навокал па-ранейшаму смяяліся з яго і называлі яго брыдкім і пачварным. Настала восень. Лісце на дрэвах пажоўкла і зрабілася бурым. Вецер падхопліваў яго і кружыў у паветры. Стала вельмі холадна. Цяжкія хмары сыпалі на зямлю то град, то снег, а на плоце сядзела варона і каркала ад холаду на ўсё горла. Бррр, замерзнеш нават пры адной думцы аб такім холадзе. Дрэнна прыходзілася беднаму качаняці. Аднойчы пад вечар, калі сонейка яшчэ ззяла на небе, з-за лесу паднялася цэлая чарада прыгожых, вялікіх птушак. Такіх цудоўных птушак качаня ніколі яшчэ не бачыла. Усе яны былі белыя, як снег, з доўгімі гнуткімі шыямі. Гэта былі лебедзі. З нейкімі дзіўнымі крыкамі яны ўзмахнулі прыгожымі вялікімі крыламі і паляцелі з халодных лугоў цёплай краі за сіняе мора у вырай. Яны падняліся высока-высока, а бедная качаня ахапіла незразумелая трывога. Яно закруцілася ў вадзе, як ваўчок, выцягнула шыю і таксама закрычала, ды так гучна і дзіўна, што само спалохалася. Ах, яно не магло адарваць вачэй ад гэтых прыгожых, шчаслівых птушак, а калі яны зніклі ўдалечыні, яно нырнула на самае дно, выплыла зноў і доўга-доўга не магло апамятацца. Качаня не ведала, як завуць гэтых птушак, не ведала, куды яны ляцяць, але полюбіла іх, як не любіла да гэтага часу нікога на свеце. Хараству іх яно не зайздросціла, яму і ў галаву не прыходзіла, што яно можа быць такім жа прыгожым, як яны. Яно было б шчаслівым, каб хоць качкі не прыганялі яго ад сябе. Бедная, брыдкая качаня. Зіма надышла, холодная. Качаня павінна было плаваць па вадзе без адпачынку, каб не даць ёй замерзнуць зусім. Але пасля кожнай ночы палонка, у якой яно плавала, рабілася ўсё меншай і меншай. Марозіла так, што нават лёд патрэскваў. Качаня нястомна працавала лапкамі, нарэшце яно зусім выбілася з сілы, спынілася і прымерзла да лёду. Раніцою міма праходзіў селянін. Ён убачыў качаня, якое прымерзла да лёду, разбіў лёд сваім драўляным чаравікам і занёс паўжывую птушку да хаты жонцы. Качаня адагрэлі. Дзеці захацелі пагуляць з ім, але яму здалося, што яны хочуць пакрыўдзіць яго.
Яно кінулася ад страху ў бок і трапіла прама ў даёнку з малаком. Малако разлілося. Гаспадыня ўскрыкнула і замахала рукамі, качаня пачало кідацца па хаце і трапіла ў кадушачку з маслом, адтуль у бочку з мукой. Бацюхны, на каго яно стала падобным. Жанчына ганялася за ім шчыпцамі для вугаляў. Дзеці бегалі, збіваючы адзін аднаго з ног, рагаталі і пішчалі. Добра яшчэ, што дзверы былі расчынены. Качаня выскачыла, кінулася ў кусты проста на свежы снег і доўга-доўга ляжала, амаль непрытомная. Было б вельмі сумна расказваць пра ўсе нягоды і няшчасці, якія перажыло качаня ў гэтую суровую зіму. Калі ж сонейка зноў прыгрэла зямлю сваімі цёплымі праменнямі, качаня ляжала на балоце сярод чароту. Заспявалі жаваранкі, вярнулася вясна. Качаня ўзмахнула крыллямі і паляцела. Крылы ў яго цяпер былі куды мацнейшыя, чым раней. Яны зашумелі і шпарка панеслі яго наперад. Не паспела яно апамятацца, як апынулася ў вялікім садзе. Яблыні стаялі ўсе ў кветках, пахучы бэс схіляў свае доўгія зялёныя галіны над звілістым каналам. Ах, як тут было хораша, як пахла вясною. І раптам з гушчару чароту выплылі 3 цудоўныя белыя лебедзі. Яны плылі так лёгка і плаўна, нібы слізгалі па вадзе. Качаня пазнала гэтых прыгожых птушак, і яго ахапіла нейкая незразумелая туга. Палячу да іх, да гэтых велічных птушак, яны, напэўна, зацяўбуць мяне да смерці за тое, што я, такое брыдкае, адважылася наблізіцца да іх. Але няхай, лепш загінуць ад іх удараў, чым цярпець шчыпкі качак і курэй, штуршкі птушніцы, ды пакутаваць ад голаду і холаду зімою. І яно апусцілася на ваду і паплыло насустрач прыгожым лебедзям, якія ўбачылі яго, замахалі крыллямі і таксама паплылі да яго. «Забіце мяне!» – сказала бедная качаня і нізка апусціла галаву. І раптам, у чыстай, як люстра вадзе, яна ўбачыла свой уласны адбітак, але цяпер яно было ўжо не брыдкім цёмна-шэрым качанём, а белым лебедзем. Цяпер качаня было нават рада, што перацярпела столькі горы і бяды. Яна многа выцерпела, і таму магло лепей ацаніць сваё шчасце і ўсё тое хараство, якое яго акружала. А вялікія лебедзі плавалі навокал і гладзілі яго сваімі дзюбамі. У гэты час у сад прыбеглі маленькія дзеці. Яны пачалі кідаць лебедзям хлебныя крошкі і зярняты, а самы малодшы з іх закрычаў: «А, глядзіце, новы прыляцеў!» І ўсе астатнія падхапілі: «Новы!» Дзеці пляскалі ў ладкі і скакалі ад радасці. Потым яны пабеглі па бацьку і матку і зноў пачалі кідаць у ваду крошкі хлеба і пірожнага. І дзеці, і дарослыя казалі: «А, новы лебедзь лепшы за ўсіх, ён такі прыгожы і малады». І старыя лебедзі схілілі
перад ім галовы. А ён зусім засаромеўся і схаваў галаву пад крыло, сам не ведаючы, дзеля чаго. Ён успамінаў той час, калі усе смяяліся з яго і праганялі, а цяпер усе гавораць, што ён самы прыгожы сярод цудоўных лебедзяў. Бэс нахіляў да яго ў ваду свае пахучыя галінкі, а сонейка свяціла так цёпла, так ярка. І вось крыллі яго зашумелі, стройная шыя выпрасталася, а з грудзей вырваўся радасны крык. Не, аб такім шчасці я і не марыў, калі быў яшчэ брыдкім качанём.